Жанчына галоўная, як яна скажа, так павінна і быць. Цытата прэзідэнта, якая дала зялёнае святло госцям палаца. 4 ліпеня палац незалежнасці прымаў жанчын-маці, якія звярнуліся з просьбай да прэзідэнта наведаць месца, дзе пішацца гісторыя. Сказана, зроблена. Першымі запрашэнне ў палац атрымалі самі ініцыятары ідэі, прадстаўніцы Беларускага саюза жанчын Гомельшчыны. Инициатива была услышана президентом. Конечно, встреча незабываемая. И самое важное было в этом не только увидеть рабочие места, где именно трудится наш глава государства, а услышать историю, настоящую историю, те знаковые моменты, которые именно происходят в определенных залах, где решались очень важные вопросы, в том числе и вопросы мира на территории нашей страны, а также сопредельных наших государств. Поэтому мы не только посетили этот дворец, но и оставили пожелание президенту нашей страны в виде вытянанки, символ мира в руках белорусской женщины. У нас самый миролюбивый президент, человек, который не просто говорит о том, что он хочет, чтобы был мир. Он ежедневным своим трудом, это очень-очень тяжело, сделать все возможное, чтобы мир был на нашей земле. Фото ў інтэр'ерах вялікай палітыкі, мара, якая спраўдзілася. Госці прасякнуліся атмасферай значнасці падзей рэспубліканскага маштабу і не толькі. Уражанняў хопіць яшчэ надоўга, дзеляцца удзельніцы сустрэчы. Мне, наверное, запомнился больше зал совещаний, где длинный, огромный такой стол, где такая серьезная торжественная обстановка, масштаб чувствуется, мурашки по коже, где зал заседаний, где огромная люстра. Все это впечатляет, дает возможность гордиться достижениями нашей страны. Кульмінацыяй праекта стане напаўненне карты адзінства. Жаночы твар Беларусі, вобраз зборны. Агранкай паслужыць вось такое пано у выглядзе карты Беларусі. Жаночаму актыву Гомельшчыны пашанцавала стаць і першымі гасцямі выставы «Геаграфія дружбы». У экспазіцыі больш за 70 падарункаў ад лідараў 40 дзяржаў для нашага прэзідэнта. Выставка подарков тоже поражает. Главы государства дарят. Я обратила внимание, что если ты хочешь изучить культуру какой-то страны, тебе нужно обязательно посетить эту выставку, потому что каждый глава государства везет что-то особенное от своей страны. Очень много шахмат, иранские ковры ручной работы, вазы. Маршрут адкрыты. У палацы незалежнасці до конца года пабываюць прадстаўніцы ўсіх рэгіёнаў. Тым больш, што 4 ліпеня быў дадзены старт унікальнаму праекту Беларускага саюза жанчын пад назвай «Мы розныя, але мы адзіныя», прымеркаванага да Дня незалежнасці. Але год беларускай жанчыны яшчэ толькі на экватары. І самае цікавае яшчэ наперадзе. Ірына Драбышэўская, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».